Добры вечар, сябры мае. Усім прывітанне! Яначка, дапамагай мне паштоўкі чытаць. А, з задавальненнем. Так прыемна, мой дзень нараджэння ўжо прайшоў, а віншаванні ўсё прыходзяць і прыходзяць. Гэта ўсё таму, што ў цябе, няня Палінка, шмат сяброў і ўсе цябе любяць. А мне так прыемна аб іх цёплыя словы чытаць. Усім салют! Топачка. О, добры вечар, Топа. Памагай нам віншаванне чытаць. Ух ты! Гэта ўсё паштоўкі нашай няні? Ага. Ой, прыгожа, праўда? Ах, і чаму мой дзень нараджэння яшчэ не хутка? М? Ой, мой, на жаль, толькі праз некалькі месяцаў. Ай, я таксама хачу атрымаць многа-многа віншаванняў і падарункаў. Ага. Вялікаю гару. І ў цябе будзе вялікая гара падарункаў і стос віншаванняў. Толькі трэба трошачкі пачакаць. Не жадаю я чакаць. Хачу свята зараз жа. Ну, Топа, калі зараз ты адсвяткуеш дзень нараджэння, ўсё роўна да наступнага прыйдзецца цэлы год чакаць. І праўда. Зноў цэлы год я чакаць не жадаю. Тады прабач, дапамагай няне Палінцы віншаванне чытаць. Ха. А ў мяне другая прапанова. Якая, Топачка? Палінка, зрабі так, каб у нас было свята. Зараз жа. О, Топа, ты нічога не пераблытаў. Нічога? А што ты маеш на ўвазе? Ну, няня Палінка не чараўніца. Што яна не чараўніца, я ведаю. Але яна самая лепшая няня ў свеце і павінна дапамагаць малым. А калі яна не дапаможа свята зрабіць, я заплачу. Спыніся, калі ласка. Я цябе прашу, не трэба плакаць. А свята, здаецца, я магу наладзіць. Ой, Палінка, ты як наша феечка-чараўніца. Ёсць такое трошачку, толькі трэба пастарацца. І ты, наша любимая нянечка, хавала ад нас такі талент. Ай-яй-яй-яй-яй. Не было патрэбнага моманту. Але зараз я прапаную наладзіць самае вясёлае свята. А можа адразу не адно, а некалькі адсвяткаваць? У адзін дзень? Менавіта так. Давайце ўспомнім самыя вясёлыя святы, якія адзначаюць. Толькі сярод іх выберем самае-самае вясёлае. Дамовіліся! Апа! Я ведаю адно. Яго кожны год адзначаюць у Англіі. Ух ты! А цяпер будуць адзначаць і ў Калыханцы. Ай, хутчэй расказвай пра гэта свята, Палінка. Што нам рабіць трэба? Нічога складанага. Грымаснічаць. Ого! І ўсё? Менавіта так. Людзі збіраюцца і пачынаюць корчыць рожыцы. Ой, якое вясёлае свята прыдумалі англічане! У каго атрымаецца самая вясёлая грымаса, той і перамагае. А выбіраюць пераможцу ўсе гледачы? Так, самы гучны смех вызначае пераможцу. Ой, такую гульню можна наладзіць толькі вельмі вялікая кампанія. А вось і не. Можна нават састроіць забаўную рожыцу перад люстэркам. І настрой палепшыцца. А яшчэ? А яшчэ якія вясёлыя святы мы можам зараз адсвяткаваць? А чаму б нам не наладзіць самае каляровае свята, як у Індыі? Каляровае? Будзем маляваць? А чаму не? Толькі у Індыі абсыпаюць. А мы возьмем аркуш паперы і намалюем што-небудзь разнакаляровае. Прапаную намаляваць наш святочны настрой. Мне здаецца, што настрой у нас аднолькава цудоўны. І вельмі усмешлівы. І таму не памылюся, калі намалюю самую вясёлую рожыцу з самай прыгожай усмешкай. Ой, на цябе паду! І на цябе! На цябе! А чаму б нам кожнаму не намаляваць па такім вясёлым тварыку? І наладзіць самую вясёлую выставу. А Пакуль мы малюем святочныя рожыцы, вы, мои маленькие, паглядзіце мультфільм. Ну давайце маляваць. Трымай. Ну, як настрой? Чыя усмешка самая лепшая? Ой, мне яны ўсе падабаюцца. І мне. А яшчэ скажу, што такога настрою у мяне нават у дзень нараджэння не было. Думаю, у нас і самыя цікавыя сны сёння будуць. Абавязкова. Толькі не цягніце час, а хуценька бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі і кладзіцеся ў ложкі. Усім вясёлых! І самых каляровых сноў. Дабранач, мои маленькие. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,